Добрый день, паважанае спадарства. З вами канал «Свобода Премиум». Я Юрий Дракахруст и удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, дырэктарка міжнароднага аналітычнага цэнтру «Глобсек Полиси Институт» Алена Кудзько. Алена, добрый день. Вітанне. А таксама дырэктар праграмы ўсходняга партнерства Еўразвязу і Расіі ў Фінскім інстытуце міжнародных адносінаў Аркадзь Мошас. Аркадий, добрый день. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта ў пэўным сэнсе сенсацыйны дакумент, які учора быў абнародаваны. Гэта папера, якая была падрыхтаваная напрыканцы мінулага году ў Менску 16 амбасадарамі краінаў Еўразвязу плюс кіраўнік прадстаўніцтва Еўразвязу ў Беларусі. Якія варыянты могуць быць палітыкі Еўропы адносна Беларусі? Яны там выкладаюць 4 варыянты. Першы называецца так: чакай і праходзь, пачакай і паглядзі. Другі варыянт – прагматычная роўнааддаленасць. Трэці – істотнае пагаршэнне адносінаў. І, нарэшце, чацвёрты – амаль поўнае замарожванне адносінаў. Вот этот апошні варыянт, ён прадугледжвае ввогуле такія суровыя рэчы, як разрыв дыпламатычных адносінаў з Беларусю, прызнанне ўраду выгнанні і адключэнне беларускіх прадпрыемстваў ад MasterCard, ад Visa, ад SWIFT. І гэта папера ўжо з канца мінулага году ляжыць у Брюсселі, і чакаецца, што ў лютым гэтым месяцы адзін з гэтых варыянтаў будзе прыняты. Аркадий, як вы мяркуеце, які? Я думаю, что, во-первых, одно замечание я сделаю, это не беспрецедентная бумага. Я думаю, что в любом политическом планировании всегда так, в процессе политического планирования всегда рассматриваются какие-то такие варианты. Раньше всегда любили писать 3: хороший, средний, плохой, или наиболее вероятный, менее вероятный, и тот, который, скорее всего, сбудется. Но в какой-то момент стало удобно писать 4. Они и пишут и 4 поэтому сейчас. Здесь я, наверное, забегаю немножко вперед. Здесь просто сделана такая ошибка методологическая, что сценарий «оставить все как есть сейчас», он рассматривается в качестве самого мягкого сценария. И все остальные 3 – это сценарии ухудшения отношений. На самом деле просто нужно переставить местами первый и второй. И тогда самый мягкий будет вариант прагматического взаимодействия. Это, собственно, по сути, начать предлагать Минску пряники. Вывозить его на какие-то конференции, о чем-то договариваться, о чем-то торговаться, может быть, об обмене военнопленными, короче говоря. А, соответственно, тогда нынешний вариант ждать и смотреть, что будет, он станет вторым. И тогда крайний сценарий, самый жесткий, и этот того, чтобы предлагать пряники, они будут на краях, они отсекутся, и выбор будет из того, что происходит сейчас, и немного ухудшить отношения, немножко увеличить давление на Минск. Я думаю, что выбор из этих 2, а если уже совсем говорить, то выбор, наверное, будет еще и посередине этими 2. То есть чуть-чуть пожестче, чем сейчас, но чуть-чуть помягче, чем то, что предусматривает 3-й из предложенных вариантов. Алена, вы згодны з таким сцэнаром, які опісаў Аркадь, што будзе выбрана сярэдзіна, а гэтыя края будуць паводле бюрократычнай практыкі будут просто отсечены, и что все эти размовы про признание ўраду выгнання и все іншае, это так. Я згодна з тим, що, звичайно, вибирається середина. Щоб я ще додала, що, звичайно, зараз у Єврозв'язі модно писати 5 сценарів. І тоді вельми просто вибрати, що у середині, і круху вліво, круху право можна адысці від гэтага сценара. А для мяне тое, што выбралі 4 сцэнара, гэта паказальнік, што насамрэч яшчэ не ўпэўнены, які за сцэнароў тая залатая сярэдзіна
з якой можна зайсці найбольш далёка. Тому я думаю, тут не ўсё так яшчэ прадказальна, і ў гэтым плане пачакай і паглядзі таксама датычыцца выбару сцэнароў. Яшчэ б я дадала, што хутчэй за ўсё сцэнары будуць змешаныя. Звычайна гэта так не працуе, што вось тое, што напісана ў гэтым сцэнары, вось поўны пакет і будзе дададзены. Магчымы варыянты, што змяшаюцца, напрыклад, крыху больш санкцый, але ўсё ж такі не будзем пачынаць размову пра трыбунал для Лукашэнкі і яго прыхільнікаў дзе-небудзь у ОБСЕ. Тому я думаю, што я згодна з тым, што пойдзем дзе-небудзь пасярэдзіне, проста яшчэ не дамовіліся, што гэтая сярэдзіна з сабой прадстаўляе. Вось пэўны час таму, некалькі тыдняў таму, прэсавы сакратар Еўракамісіі Петр Стана канстатаваў, што санкцыі, вось 3 пакеты, якіх Еўразвяз ужо ўвёў адносна Беларусі, пакуль не даюць плёну. Ну і варта сказаць, што тая самая канстатацыя утрымлівалася і ў гэтым дакуменце, якія падрыхтавалі 17 высокапастаўленых дыпламатаў. І што з этого вынікае? Што санкцыі ўведзены, зараз яны плёну пакуль не даюць, ну, можа, дадуць плён пазней. Ці яны мусяць все ж таки быць узмоцненыя, каб даць плён? Ці наогул вот санкцыі не даюць плёну і не на гэта разлік, а проста Еўропа, абураная тым, што адбываецца ў Беларусі, катаваннямі, працэсамі, затрыманнямі в абсолютно каких-то фантастычных памерах. Ну вот, Еўразвяз дэманструе сваё маральнае асуджэнне, вводзе гэтыя санкцыі, а ці дае ён плён, ну, можа быць, это і не мае значэння, Алена. Я думаю, ўсё ж такі гэта мае значэнне, але вы вельмі добра сказалі, што частка гэтага значэння вельмі сімвалічная. Еўразвяз проста не можа іх не ўвесці, таму што губляецца імідж Еўразвязу як прыхільніка правоў чалавека, таму нават калі гэта проста паказчык абурэння, санкцыі павінны застацца хаця б для самого Еўрасаюза, каб падтрымаць гэтую рэпутацыю. Ці даюць яны плён, гэта вельмі, канешне, цікавае пытанне. Я думаю, што ўжо зараз даюць, канешне, не ў такім маштабе, што Лукашенко спужаецца і проста уцячэ, але, напрыклад, калі мы паглядзім усе гэтыя подпісы лістоў супраць санкцый, ці калі паглядзець на эканамічныя страты ў бюджэце Беларусі, ўсё ж такі пагроза санкцый і ўжо санкцыі, якія ёсць зараз, маюць уплыў. Я ўсё ж такі думаю, што санкцыі крыху паглыбяцца і да якога... Не думаю, што яны будуць такія, як, напрыклад, США ўвяло ў Іране, што поўная блакада. Гэта тое, пра што пішацца ў 4-м сцэнарыі. Я не думаю, што да гэтага дойдзе, прынамсі зараз, магчыма, калі-небудзь у будучым, калі сітуацыя памяняецца. Але нават калі паглядзець на сітуацыю ў Іране з гэтай поўнай блакадай, ўсё ж такі нават некалькі гадоў рэжым можа падтрымацца. Таму не варта чакаць уплыву гэтых эканамічных санкцый у бліжэйшай перспектыве ў такіх вялікіх маштабах. Аркадь, а як вы тлумачыце вот матывацыю Еўропы, матывацыю еўрапейскай дыпламатыі? Ну, сітуацыя сапраўды шмат чым пагаршаецца, бо менавіта вот зараз ужо ідуць крымінальныя працэсы, людзей асуджаюць, прычым іх десяткі. Акрамя таго, зараз рэпрэсіі, яны мяняюць форму. То есть, скажем, у мінулым годзе людзей хапалі сотнямі на вуліцах падчас маніфестацый, а зараз яны пашлі ўглыб. То есть, пачалі зачышчаць СМИ, пачалі зачышчаць грамадскія арганізацыі, прычым не звязаныя з палітыкай, выдавецтвы, какие-то таварыства дапамогі інвалідам, структуры дапамогі тым, хто пацярпеў ад рэпрэсій і гэтак далей. То есть можна сказаць, што они нават больш жорсткімі робяцца. І вот як бы это крытэрій для таго, каб задаваць пэўны ўзровень санкцыяў. Ці ўвогуле ўзровень санкцыяў, вот мы этим абураны, мы показали, что мы этим абураны, ну и як бы и все. Знаете, как человек, который достаточно давно следит за событиями в Беларуси, десятилетия, я, честно говоря, даже напуган появлением заявлений типа того, что пока санкции не дают эффекта. Давайте вспомним, что именно эта фразеология была использована в 2014 году для запуска перезагрузки отношений с Минском.
точно так же говорили, вот мы ввели санкции в 2011 году, вот за 4 года они никакого эффекта не дали, давайте придем к другой политике, что-нибудь пообещаем, перезапустим отношения, у нас все станет хорошо. Поэтому, честно говоря, если бы я имел шанс советовать господину Стану, я посоветовал бы ему избегать таких формул, потому что интерпретация этих формул может быть совершенно неоднозначной. Теперь, что касается ответа на ваш вопрос. Опять-таки, знаете, в российской истории был такой деятель государственный Александр Федорович Керенский, которому острословы тогдашние дали прозвище «главноуговаривающий». Вот Европейскому Союзу можно дать такое же прозвище «главноуговаривающий». Разница заключается в том, что если у Керенского действительно, кроме его риторики, никаких уже инструментов не оставалось, то у Европейского Союза инструменты есть, но нет мотивации. Потому что движим он совокупностью факторов. Один фактор простой, это фактор, в общем, так или иначе экономический, хотя его сейчас можно ставить на последнее место, но не надо сбрасывать. Думать о том, что Запад может ввести санкции против белорусских калийных удобрений, которые составляют 20% мирового рынка, это просто на практике невозможно. А если не вводить санкции против экспорта калийных удобрений, то нет смысла вводить санкции против Свифта, потому что эту торговлю нужно будет обслуживать. Но сегодня, в отличие от 2011 года, эти соображения, конечно, отступают на задний план. На первом плане соображения стратегического характера, как не спровоцировать конфликт в Европе с Россией вокруг Беларуси, потому что Европейский Союз понимает, что если возникнет еще один большой конфликт геополитический, то его беспомощность внешнеполитическая на самом деле, раздробленность и так далее станут еще более очевидны, чем сейчас. Поэтому замораживать ситуацию, не обострять ее, это, собственно говоря, ведь то, что очень логично с точки зрения, так сказать, если принять во внимание весь комплекс причин, с которыми приходится иметь дело Европейскому Союзу. Но и нельзя забывать бюрократическую логику. Пусть и их уже немного осталось, но частично эту политику делают люди, которые делали политику перезагрузки с режимом Минска, когда никакой реабилитации бывших политзаключенных не требовалось, в том числе тех, которые отбыли весь свой тюремный срок до 2014-2015 года. Этим людям было очень комфортно ездить в Минск на форумы, проводить какие-то встречи, выдавать за огромные успехи там любой элемент сотрудничества, который вписывается в бюрократическую логику. Эти люди не хотят отбрасывать наработки, которые у них были сделаны за столько лет. Они, конечно, их отбросили, потому что было бы неприлично делать вид, что ничего не произошло. Но выбор сегодня уговаривать, пытаться как-то воздействовать и на Москву, и на Минск. Поэтому в результате, я долго отвечаю, я понимаю, мы получили реальный уровень санкций, который намного уступает тем санкциям, которые были введены в 2011 году. Хотя уровень репрессий в Беларуси сегодня объективно, количественно и качественно гораздо сильнее и гораздо глубже, чем десятилетия назад. К сожалению, но это результат той политики, в том числе, которую проводил Европейский Союз. Поэтому да, санкции не действуют. Но что с этим делать дальше? У меня будет один ответ, у господина Стана, я боюсь, другой. Алена, вот тое, что так красамоўна опісаў Аркадь, вот эти, так сказать, вечные европейские грабли, на якія Европа некалькі разоў наступае. Вот было такое, так сказать, мядовый месяц пасля 2008 году, и таксама там и ездили, и размаўлялі, потым прыйшоў 10-й год, и, так сказать, краіна погрузилася в цемру. Потым, значит, вот адбывалася это за мірэнне імені Макея. Вот, прыйшоў 16-й год, санкции знялі, и зноў медовый месяц, и зноў нормализация. Приходит 20-й год, и зноў катастрофа. Вот в европейских коридорах улады, вот как бы люди, у их память однобайтовая, ці шматбайтовая, то есть они это памятают, что вот так было, и вот как-то рефлексуют на этот конт, что, может быть, вот как-то треба робить не так, как раней, ці як бы, ну, такі лёс, значит, Европы и Беларуси, вот так и далей будет. Як вы ведаеце, у развязе у тым-то і праблема, што няма такога цэнтральнага мозга, у якім гэтая памяць будзе
ці пераасэнсоўвацца, ці перазагружвацца, таму што ўсё ж такі это вельмі складаная структура прыняцця рашэнняў. Таму ёсць і тыя, якія ўмеюць толькі рабіць тое, што рабілі ў папярэднія гады, але ёсць і новыя людзі, якія мысляць па-іншаму. І я вось, калі браць гэта паралель з граблямі, я думаю, што вось недавно сітуацыя з Беларусю і тое, што адбываецца вакол Беларусі, ўсё ж такі так даволі моцна стукнула па лбу. Там не тое, што сіняка, па-мойму, нават сатрасенне мозгу троху застанецца на пэўны час, прынамсі, дакладна. І вось што яшчэ важна адмеціць, што еўразвяз, яны гістарычна умеюць толькі ўгаворваць. Тому што еўразвяз быў створаны менавіта для такого палітыкі ўгаворвання, а не для такіх нейкіх зубастых санкцый ці ваенных дзеянняў. Але што адбываецца ў свеце зараз і ў еўразвязе, еўразвяз вельмі хоча навучыцца не толькі ўгаворваць, але рабіць што-небудзь яшчэ. Канешне, гэты працэс перавучвання не адбываецца вельмі хутка, не адбываецца вельмі гладка, таму памылкі яшчэ будуць. Але дакладна ёсць тэндэнцыі зрабіць нешта большае, чым проста ўгаворваць такіх кіраўнікоў, напрыклад, як Лукашенка. Дадатковы фактар, які, на маю думку, уплывае сітуацыю, гэта фіаска еўразвяза ў адносінах з Расіяй. І вось гэты візіт, напрыклад, Барэля ў Маскву быў яшчэ адным такім будзільнікам, які вельмі гучна прагучаў у еўразвязе у тым, што нельга правадзіць палітыку ўгаворвання, калі іншы бок гуляе ў зусім іншыя гульні. І, канешне, яшчэ дадатковы фактар, які, магчыма, надасць еўразвязу смеласці рабіць нешта больш за ўгаворванне, гэта новая адміністрацыя ЗША, якія ўжо гістарычна напрактыкавалі мускулы на тое, як праводзіць больш жорсткую палітыку. А як вы оцениваете вот этот фактор администрации Байдена? То есть, ці може так быть, что, скажем, Злученыя Штаты пойдут на некие, так мы мовить, гучные кроки, резкие кроки, и уже развяз, так сказать, услед за імі. Бо вот до апошняга часу многія назіральнікі адзначалі, што рэакцыя ЗША была, можа быць, нават яшчэ больш стрыманай, чым рэакцыя ў развязу. Вот так, это поменяется, і ці будзе як бы Америка, ну, скажем так, неким локомотивом, які потягне развяз таксама. Я в это не верю, потому что я, может быть, очень примитивно рассуждаю, но мне кажется, что Америка не рассматривает белорусский вопрос как свой приоритетный вопрос. Что будет сейчас в отношениях Украины и администрации Байдена, тоже вопрос открытый, но там, по крайней мере, есть больше оснований для того, чтобы рассматривать различные варианты. Мне кажется, что Соединенные Штаты интересует, по большому счету, один вопрос предметно. Это наличие или отсутствие на территории Беларуси новых российских военных баз. Если Лукашенко сможет гарантировать, что этих баз не будет, то американцы будут вести себя так, как они ведут себя сейчас. То есть политическая позиция понятна. Есть Конгресс, который тоже не позволит ее публичную позицию серьезно поменять. Но собственно, только и всего. Это не американский вопрос. Белорусский вопрос – это вопрос европейский. Это для Европы, для соседей Беларуси. Это, в общем, должно быть недопустимо и неприемлемо, что у них на границах существует режим, который так себя ведет по отношению к собственным гражданам. Американцы будут поддерживать, но первую скрипку они, как мне кажется, играть не будут. Мне самому очень интересно, как госпожа Фишер собирается осуществлять свои функции посла в Минске. Приедет ли она в Минск? Сможет ли она приехать в Минск и удержаться от того, чтобы вручить верительные грамоты Лукашенко? Я понимаю, что мы все об этом говорим, но это на самом деле тот вопрос, где интерпретации будут невозможны. Потому что если она вручит верительные грамоты Александру Григорьевичу Лукашенко, это означает, что Америка не сможет больше говорить о том, что не признает Лукашенко в качестве президента. А если она не вручит их никому, то вот тогда можно будет писать массу юридических интересных документов, но вот это интересно, как она будет ходить между этими каплями дождя. Но еще раз говорю, я рад буду, наверное, ошибиться, но я не вижу сейчас возможностей
глядя на ту повестку дня, которая стоит перед президентом Байденом, в том числе в Европе в целом, но и внутри страны, что вот он вдруг поставит белорусский вопрос в какую-то приоритетную позицию своей внешней политики. Алена, і ваш адказ на тое ж пытанне, ну вот зараз Атлантычная рада выступила з прапановамі да адміністрацыі Байдена. Там лічаць людзі, што вот Беларусь это тая краіна, дзе можна дамагчыся пэўнымі знешнепалітычнымі крокамі нейкіх зменаў, але ўрэшце рэшт, ну, экспертаў шмат, навуковых цэнтраў шмат, а адказнасць на все-таки Белым доме, а не на экспертах. Так вот, на ваш погляд, якой будзе амерыканская палітыка? Ці згодны вы з Аркадзем, што вялікіх зменаў не будзе? Я крыху не пагаджуся з некалькіх прычынаў. Па-першае, я не думаю, што Лукашенко зараз у той пазіцыі, дзе ён можа гарантаваць каму-небудзь што-небудзь, і тым больш адсутнасць ваенных баз Расіі на тэрыторыі Беларусі. Я думаю, ЗША гэта таксама вельмі добра разумеюць, што зараз гэта вось кола для манёвра Лукашэнкі вельмі завужана, і ніякія абяцанні Лукашэнкі, нават калі ён зараз і скажа, што я гарантую, што баз не будзе, што ён проста не ў стане выканаць гэтыя абяцанні. І вельмі шмат чаго можа змяніцца. Другі фактар, я абсалютна згодная, што Беларусь гэта не прыярытэт палітыкі США, але гэта таксама можа быць і пазітыўным фактарам з пункту гледжання тых, хто вось прасоўвае гэтую палітыку санкцый ці больш жорсткае стаўленне да Беларусі. Таму што калі гэта не прыярытэт персанальна прэзідэнта, то гэта ўсё адбываецца ў такім крыху ніжэйшым прафайле. Гэта будзе адбывацца на ўзроўні Дзярждэпа, на ўзроўні Сената. Калі паглядзець, напрыклад, у Дзярждэпе, то высокія пасады займаюць людзі, якія традыцыйна былі за палітыку санкцый, за падтрымку правоў чалавека, якія былі такія даволі жорстка настроеныя ў дачыненні да Расіі, і яны, я думаю, гэту палітыку і гэтыя рэкамендацыі будуць працягвацца. Таксама ў Сенаце і рэспубліканцы, і дэмакраты, яны, ў прынцыпе, падтрымліваюць гэтую палітыку. І таму што у ЗША людзі нават не ведаюць, дзе Беларусь, і таму палітычных нейкіх такіх стратаў дома яны не будуць маць значныя палітычныя страты, і эканамічна гэта не так шмат каштуе ЗША ўвесці гэтыя санкцыі. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Алена, дзякуй вялікі, Аркадзь. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, чые ж прагнозы спраўдзяцца, яны могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў тэлеграме «Свабоды». Всяго найлепшага. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Спасибо. Спасибо. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.